Адно з маіх шматлікіх захапленняў гэта падарожжа па Беларусі. З задавальненнем раскажу вам пра дзіўныя месцы і па адным факце пра іх. Няхай усім захочацца там пабываць. Паехалі! Косаўскі замак ці палац Пуслоўскі, што ў Івацэвіцкім раёне. Тут штогод праходзіць баль таленавітай моладзі. У гэтым годзе мне адбылося пабываць на балі. Гэта непаўторная, дзіўная падзея пагрузіла мяне ў атмасферу 18 стагоддзя. Я магу вярнуцца ў школьныя гады і быць на месцы гэтых танцораў. Палацавы комплекс князёў-сапегаў у Ружанах. Мяне здзівіла тое, што працаўнікі комплекса беражліва захоўваюць гісторыю і працягваюць весці летапіс знакамітага роду сапегаў па цяперашні час. Уязная брама маёнтка Пуслоўскіх у Бярозаўскім раёне, вёска Пескі. Кажуць, што на пачатку 20-го стагоддзя ў гэтай браме былі кватэры людзей. Калі гэта было сапраўды, то гэта вельмі здзіўляе. Пружанскі палацак дзіўны тым, што гэта адзіная ў Беларусі сядзіба стылю мадэрн, якая не змянілася з часу пабудовы. Нягледзячы на кампактнасць будынка, тут вельмі шмат разнастайных залаў. Ёсць пастаянныя экспазіцыі і тыя, што змяняюцца. Любчанскі замак у Навагрудскім раёне апынуўся месцам, дзе збіраецца мясцовая вясковая моладзь. Да-да, пакуль мы з вамі праводзілі час на стадыёнах школ, у мясцовай моладзі ўжо было месца куды лепей. Лакацыя з 16 стагоддзя. Привет! Сядзіба Навіцкіх у Савейках, Ляхавіцкі раён. І гэта не проста сядзіба, а цэлы комплекс, у склад якога ўваходзяць сядзібны дом, некалькі гаспадарчых пабудоў, фрагменты парка і вадаём. Сядзіба Рэйтанаў у Грушаўцы таксама знаходзіцца ў Ляхавіцкім раёне. Яна выглядае дзіўна утульна, але, на жаль, рэканструкцыя зараз прыпынена. Мяне вельмі здзіўляе той факт, што яшчэ ў 2020 годзе сядзіба выглядала вось так. А вы можаце ў гэта паверыць? Наогул, у 3 хвіліны немагчыма змясціць захапленні ад сваёй радзімы. Запрашаю вас асабіста дакрануцца да гісторыі сваёй зямлі. Беларусь – гэта краіна з багатай гісторыяй і цудоўнымі мясцінамі.